Конец 2024 года. Я сижу у камеры номер 82 Гарадзенской турмы. Першы паверх, корпус, называецца «Бастыён». Самага ранку у ментоў нейкая руханіна. Бегаюць, заглядаюць у глазок и кажуць: комиссия приедет, депутат будет, уберите все с нар, уберите все, чтобы ничего не лежало». Ствараюць нейкую мітусню незразумелую. Но я, конечно, прибрал все, что яны хочуць. Не спите, не лежите, поднимитесь, уберите, чтобы порядок в камере был. Менты все працягваюць кіпішаваць і ствараць мітусню. Я уже зноўку по другім, по трэцім разе все прыбраў, аглядзеў, а яны все працягваюць заглядаць у глазок. Спачатку прадольны, потым карпусны, потым дзежурны. Такога ўжо шораху навялі і падчас абеду, і пасля абеду. Усё штосьці ад нас патрабуюць. Трывога, напруга вісіць у паветры. Усе чакаюць дэпутата, усе чакаюць камісію. Бліжэй да вячэры чую на прадоле голас. Жаночы голас. «Ой, а что это тут у вас? А что это там? А, понятно. Хи-хи-хи, ха-ха-ха». Голосы поступова стихаюць. Проходит хвилин 10. Я зову контролера, пытаюся: «Ну что, депутат прошел уже?» Он каже: «Да, уже прошел, можете расслабиться». Прывітанне! Вы на канале «Правовая инициатива». З вами Мікола Дзедок, палітычны аналітык і былы палітвязень. Я не толькі распавяду вам аб тым, што я вынес з 10гадовага зняволення ў беларускіх турмах, але мы таксама разам паразважаем над тым, адкуль яно ўзялося і што з гэтым усім рабіць. Пусканне пылу ў вочы начальства – даўняя турэмная традыцыя. Добрым прыкладам служыць прыезд Максіма Горкага ў Салаўкі. Напрыканцы 1920-х гадоў са знакамітага «Слон» салавецкага лагера асобага назначення адбываліся сістэматычныя ўцёкі вязняў. Некаторыя з іх змаглі потым дабрацца ў заходнія краіны і там распавесці аб тых страшэнных здзекаў, якія адбываліся ў лагеры. Гэта былі і катаванні, і бессудныя расстрэлы, і змяшчэнне ў карцар соцень людзей па выключна палітычных матывах. Грамадская думка краіны захаду стала на дыбы і пачала патрабаваць спынення куплі леса ў Савецкага Саюза. І сапраўды ЗША і Великабрытанія пачалі змяншаць свой імпарт з СССР, што прывяло да падзення валютнай выручкі ў савецкай дзяржаве. Савецкім уладам трэба было тэрмінова выпраўляць сітуацыю. Што яны зрабілі? Яны адправілі чалавека з імём Максіма Горкага, які быў вядомы як выдатны і прагрэсіўны пісьменнік не толькі ў Савецкім Саюзе, але за яго межамі, у салавецкі лагер, каб ён на свае вочы паглядзеў, што там адбываецца, і, канешне, выдаў неабходны для ўладаў вынік. Акадэмік Дмітрый Ліхачоў, які ў той момант знаходзіўся ў салавецкім лагеры, узгадвае, што вязні з вялікім энтузіязмам успрынялі навіну пра прыезд Горкага. Яны думалі: вось ён-то, паважаны чалавек, зараз прыедзе і даведаецца ўсю праўду, і ўрэшце рэшт нашае становішча палепшыцца. Лагерная адміністрацыя таксама пачала загадзя рыхтавацца да прыезду Горкага. Для ўвахода ў адно з памяшканняў паставілі 2 сечаныя елкі. Палітзняволеных павыпускалі з карцероў і прыбралі жэрдачкі, на якіх яны сядзелі. Тут трэба дадаць, што ў халодных катавальных карцерах салавецкага лагера была асаблівая традыцыя катаванняў, так званыя жэрдачкі. Гэта вельмі вузенькія, у некалькі сантыметраў літаральна дашчэчкі, якія былі пастаўленыя ў карцерах замест лаваў, і зняволеныя былі абавязаныя сядзець на іх на карачках цягам усяго дню. Дык вось гэтыя жэрдачкі прыбралі, паставілі лавы і, мала таго, выдалі зняволеным газеты, каб камісіі на чале з Горкім падавалася, што, вось глядзіце, нават у карцерах дазволена чытаць. А персаналу ў лякарні нават выдалі белыя чыстыя халаты. Аднак, нягледзячы на такія падрыхтаванні начальства, да Горкага змог прарвацца 14гадовы хлапчук, які больш чым гадзіну распавядаў яму пра ўсё тое, што адбываецца ў лагеры. Расказваю, што Горкі пасля гэтай размовы плакаў. Яшчэ цікавы эпізод.
падчас плавання на Салаўкі, а Горкі плыў на цеплаходзе Глеб Бокій, ён вымушаны быў спыніцца на Паповым востраве, каб разгрузіць і наново загрузіць свой карабель. Аднак вось неспадзяванка, на гэтым востраве ў той момант якраз працавала вялікая група зняволеных. Працавалі яны у адной бялізне. Прашу заўважыць, гэта крайні поўнач, і там не было нават даху ад непагадзі. Яны працавалі ў адной бялізне пад ветрам, пад дажджом, бо цёплая вопратка для іх проста не прадугледжвалася. І калі мясцовае начальства, а начальства на вялікі адсотак складалася з саміх зняволеных, а ў салавецкім лагеры, як вы, мусіць, ведаеце, і ўвогуле ў сталінскіх лагерах, начальнікамі над зняволенымі, палітычнымі зняволенымі, часта ставілі крымінальнікаў, было вымушана неяк іх хаваць, бо што ж будзе, калі Горкі пабачыць такія здзеклівыя ўмовы працы. І крымінальнік, які кіраваў гэтай групай працоўных, знайшоў выйсце. Ён пачаў збіваць іх усіх у кучу, зганяць іх з крыкамі, з матамі, прымушаць іх сесці на карачкі і загадаў аднаму са сваіх дапаможных прынесці вялікі кавалак брызенту. І калі гэтыя нешчасныя людзі селі на карачкі, іх проста накрылі кавалкам брызенту. Карабель Горкага прыплыў, пачаў разгружацца, Горкі падчас гэтага стаяў і жартаваў з лагерным начальствам, а людзі пад брызентам, сціснутыя ў кучу, усё цярпелі і цярпелі. Прайшло досыць шмат часу, і толькі калі параход Горкага адплыў, і ўжо яго не было бачна з берагу, дазволілі зняць брызент, пад якім знаходзілася паўжывая купка замерзшых людзей. Максім Горкі, вярнуўшыся на вялікую зямлю, напісаў пра Салаўкі захоплены нарыс, у якім расказаў, як былыя крымінальнікі і контррэвалюцыянеры перавыхоўваюцца у паважаных і свядомых грамадзян новай савецкай дзяржавы. Канечне ж, пад кіраўніцтвам высакародных чэкістаў. А 14-гадовы хлапчук знік без вестак. Навошта ж начальству устраиваць гэты цырк-паказуху і падманваць саміх сябе? На мой погляд, на гэта ёсць дзве галоўныя прычыны. Першая, самая відавочная, атрымаць ухваленне свайго начальства, якое прыязджае і бачыць, што ўсё цудоўна, ўсё класна, няма за што спаганяць, а можна гэтага начальніка толькі пахваліць, альбо нават перасунуць на вышэйшую пасаду. Пры ўсім пры гэтым цынізм сітуацыі заключаецца ў тым, што самое начальства, якое прыязджае з праверкамі, цудоўна разумее і цудоўна бачыць, што ім паказваюць пацёмкінскія вёскі. Бо што да беларускай, ды і ўвогуле постсавецкай папраўчай сістэмы, усе кіраўнікі дэпартаменту выканання пакаранняў гэта былыя аператыўнікі, атряднікі, многія з іх пачыналі нават з звычайных паставых кантралёраў. Таму, канешне, іх падмануць немажліва, все они ведаюць, што гэтая карцінка ствараецца пад іх прыезд. Другая прычына – гэта пераўтварэнне вязняў у паслухмяныя целы. Аб гэтым вельмі добра напісаў Мішэль Фуко у сваёй працы «Наглядаць і караць. Нараджэнне турмы». Ён якраз такі падкрэслівае, што адной з найважнейшых мэтаў турмы з'яўляецца пераўтварэнне вязня ў паслухмяныя целы, то бок пазбаўленне яго суб'ектнасці і ўласнай волі. І менавіта да гэтага і вядзе ўся паказуха. Глядзіце, чалавек, які чакае прыезду будь-якой камісіі ці будь-якога правяраючага, вымушаны рабіць дзеянні, якія апрыёры бессэнсоўныя, то бок прыбраць рушнік з батарэі, хаця ён там сушыцца, прыбраць сваю вопратку з таго месца, дзе яна ляжыць звычайна, альбо рабіць уборку у камеры, нягледзячы на тое, што ты прыбіраўся літаральна гадзіну таму і прыбіраць там няма чаго. Альбо не сядзець на нары у той час, як ты сядзеў на ёй увесь час, то бок ствараць бачнасць. І ўсім ад самога вязня да мясцовага начальства і правяраючых цудоўна зразумела, што гэтыя дзеянні бессэнсоўныя. І тым не менш, ты вымушаны іх выконваць, бо калі ты не будзеш іх выконваць, ты будзеш пакараны нашмат больш жорстка. Такім чынам, гэта, відаць, на думку
турэмнай адміністрацыі спрыяе вынішчэнню ўласнай волі чалавека і пераўтварэнню яго ў паслухмяны арганізм, які выконвае ўсё, што яму скажуць. Гэта савецкая і постсавецкая традыцыя. Мэтай пазбаўлення свабоды з'яўляецца не выпраўленне чалавека, а разбурэнне ягонай уласнай волі. Што пры гэтым адчувае вязень? Перш за ўсё, ён адчувае трывогу, бо любая камісія, любая праверка – гэта надзвычайнае здарэнне. І вязень ведае, што нават калі адбудзецца штосьці не тое, калі камісія дакалупаецца да мясцовай адміністрацыі, спаганяць будуць з яго і адыгрывацца будуць на ім. Вельмі шмат такіх прыкладаў я бачыў. Калі на нейкае звычайнае дзеянне, да прыкладу сядзенне ці ляжанне на нары, мясцовае начальства не звяртае ўвагу, то раптоўная праверка, а вельмі часта яны прыязджаюць без папярэджання, звярнуўшы на гэта ўвагу, канешне ж, пабяжыць, а мясцовае начальства спытае ў сваю чаргу з самога вязня, бо ён не можа адказаць, і з яго можна спытваць колькі заўгодна. На гарадзенскай крытай, на якую праверкі прыязджаюць некалькі разоў за тыдзень, дык дакладна, рэгулярна людзі ездзяць у ШИЗА менавіта з-за гэтага ланцужка пакаранняў. Вязень адчувае бяссілле, бо пратэставаць у сваіх умовах, штось даказваць – гэта сабе даражэй. Расплата за любы акт пратэста ці за праяўленне ўласнай волі непрапарцыянальная. Таму, канешне, 100% вязняў абіраюць маўчаць. Часта пытаюцца: ну вось, да вас жа ездзяць камісіі, чаму вы не скардзіцеся? Адкажу, мясцовае начальства кажа, а вязні і самі цудоўна разумеюць, што камісія сёння тут, а заўтра яна з'едзе. Акрамя таго, як кажа старая показка, воран ворану вока не выклюе. Адпаведна, начальства заўсёды дамовіцца між сабой, нават калі ты паскардзішся на мясцовую адміністрацыю, а сам ты заўсёды застанешся крайнім. Механізмаў для таго, каб рэальна даказаць сваю правату, у цябе няма. Ты зэк, і ты заўсёды будзеш неправы. І трэцяе, што адчувае вязень падчас такіх праверак, гэта прыніжэнне, бо яго наўмысна, абсалютна нахабна і цынічна пазбаўляюць уласнай волі, разбураюць ягоную асобу, што, канешне, не лепшым чынам уплывае на псіхічнае здароўе і эмацыйны стан. Асабіста ў мяне найбольшае абурэнне выклікае, калі пачынаюць ездзіць па турмах, па калоніях не нейкія там начальнікі ад дзяржаўных структур. Зразумела, яны будуць хваліць самі сябе, бо як я прызнаю, што ў маім ведамстве нешта не так. А калі гэта робяць так званыя грамадскія дзеячы, кшталту Горкага. Добрым прыкладам служыць у 2016 годзе паездка нейкай грамадскай камісіі ад беларускага парламенту, у якую ўвайшлі дэпутаты, нейкія афіцыёзныя грамадскія дзеячы, у магілёўскую турму нумар 4. Калі яны туды прыехалі, ім, канешне, паказалі ўсё самае лепшае. Все камеры чыстенькія. Зэкаў кормяць, не раўнуючы, як у лякарні ці ў санаторыі. Усе ўсім задаволеныя, і ўсе, канешне, ледзь нешчаслівыя ад таго, што знаходзяцца за кратамі. Па выніку гэтай паездкі дзяржаўныя СМІ выдалі захопленую, бравурную справаздачу аб тым, як цудоўна ў беларускіх турмах і якая гуманная беларуская дзяржава. А я, прачытаўшы гэта, адчуў сумесь гневу і нейкай цынічнай весялосці. Таму што калі я пабачыў так званы паёк арыштанта, які быў разліты у кампот быў разліты ў шкляныя кубкі, а ежа пакладзеная ў фарфоравыя талеркі, мне стала папросту смешна, таму што шкло, у прынцыпе, ніколі не выдаецца вязням у камеру. А ўсё астатняе, што пабачылі і што расхвалівалі дзяржаўныя дзеячы, толькі смеху варта. Што рабіць, каб замяніць паказуху на здаровы і асэнсаваны маніторынг месцаў пазбаўлення волі? Насамрэч, галоўная праблема ў беларускім кантэксце толькі адна. Гэта татальная непразрыстасць сістэмы. Патрапіць у папраўчую, а насамрэч карную установу чалавеку з недзяржаўнай установы практычна нерэальна. Ды і нават дзяржаўным
служачым не заўсёды гэта проста атрымоўваецца. Яны звыш закрытыя. Гэта тлумачыцца мэтамі бяспекі. Маўляў, каб арыштантам нічога не пранеслі, альбо каб самі арыштанты не збеглі. Канешне, гэта поўная лухта. Адзіная прычына такой непразрыстасці ў тым, што адміністрацыя не хоча, каб людзі звонку бачылі непрыглядныя бакі існавання папраўчай установы. Таму адзіным выйсцем з гэтай сітуацыі можа быць, па-першае, тварэнне грамадзянскіх камісій, якія будуць мець вольны доступ ва ўсе папраўчыя установы. Некаторы час такое практыкавалася ў Расіі, дзе была так званая общественная наблюдательная камісія, у якую часта ўваходзілі людзі з праваабарончых колаў альбо адэкватныя грамадскія дзеячы. Але, канешне, пры узмацненні пуцінскага аўтарытарызму гэта ўсё вельмі хутка знікла. І в такую камісію абавязкова мусяць уваходзіць людзі, ніяк не звязаныя з дзяржаўнымі структурамі і тым больш з сілавікамі. Другая сцежка да выпраўлення сітуацыі – гэта прававая. Мусяць быць цалкам перапісаныя правілы ўнутранага распарадку. Бо на сённяшні дзень яны пабудаваныя такім чынам, каб любога вязня у любы момант часу можна было падвергнуць любому спагнанню ажно да змяшчэння ў карцар. Але карыстаюцца гэтым прадстаўнікі адміністрацыі, канешне, выбарачна. Гэта можна параўнаць з дамоклавым мечом, які вісіць над кожным вязням, але падае толькі на тых, хто непатрэбны, хто неугодны і каго трэба пакараць. Я думаю, кожны з вас можа таксама правесці аналогію і з законам, які дзейнічае ў самой Беларусі, па-за межамі карных установаў. Праўда? Гэта проста сучаснае ўвасабленне сталінскага прынцыпу. Быў бы чалавек, а справа знойдзецца. Але такі падыход абсалютна непрымальны не толькі для сучаснага адкрытага грамадства, але і для справы выпраўлення вязняў. Бо калі чалавек гадамі і дзесяцігоддзямі жыве ў стане беспраўя і у сістэме, якая толькі разбурае і вынішчае ягоную асобу, не варта чакаць, што ён выйдзе з гэтай установы лепшым чалавекам. Калі ласка, падпісвайцеся на канал «Прававая ініцыятыва», вы пабачыце на ім яшчэ вельмі шмат цікавых рэчаў, якіх не пабачыце больш нідзе. З вами быў Мікола Дзядок, падпісвайцеся таксама і на маі каналы і будзьце з намі.